Прывітанне, сябры! Сёння такі гарачы дзень, што я вырашыла пабыць вясёлым прапеллерам. Робім моцны вецер. Сябры, дзякуй, што вы мне дапамаглі. О, сапраўдны летні ураганчык атрымаўся. Ой, які вецер моцны! Не, некуда, я спыніцца не магу. Прывітанне, сябры! Ну што, спадабаўся вам мой вясёлы ураганчык? Гэта ты ветер зрабіла? Я і гледачы мне дапамаглі. Только мы с Касей так летели, как не наши долгие вушки полетели по кругосветное подорожье. А вушки дапамаглі нам у пакоі затрымацца. Ну вы мяне насмяшылі. Звычайную летнюю зарадку зрабіла, а вы ўжо на нагах утрымацца не можаце. А калі мы з Лесікам зараз ураган зробім? Паспрабуйце, а я пагляджу. Варачка, трымайся мацней. Зараз ты паляціш у сапраўдную кругасветку. Кася, 3-4, пачалі. Фу! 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 Мало каши ели. На мяне ваш ветер не дзейнічае. Кася, давай яшчэ паспрабуем. Набралі паветра і... Вы тренируйтеся, а мы пакуль што з гледачамі мультик паглядзім. Не будешь ветер робить? Давайте наладим поўны штыль. Поўны што? Поўны штыль. Гэта надвор'е без ветру. Дзякуй, Лесік, што патлумачыў. А зараз я прапаную пабыць кветкаводамі. Будем градкі полоть и кветкі поліваць. А што табе не падабаецца, Лесік? Не хлапчуковая гэта справа, кветачкі, пялёсткі. Тады ідзі і займайся хлапчуковымі справамі. А мы з Варачкай будзем кветкаводамі, правда, Вара? Ніякія градкі я палоць не прапаную. І нават кветкі паліваць не прашу. Тады мы будзем рабіць букеты? Ой, я вельмі гэта люблю. Не зусім так. Мы будзем кветкаводамі, фантазёрамі. Почакайце, фантазёрамі? І я хочу быць фантазёрам. Вось яшчэ, ты ж не любіш кветачкамі займацца. Затое я добры фантазёр. Да гульні запрашаем усіх. Слухайце правілы. Мы раскручваем нашу кветку, а вядучы з заплюснутымі вачыма выбірае адзін пялёстак. Бара, давай вядучай спачатку будзеш ты. Добра, тады я пачынаю. О, атрымаўся зялёны пялёстак. І што цяпер? Цяпер хуценька становімся фантазёрамі. О, мы гатовыя. Зараз па чарзе мы будзем называць прадметы ці істоты, якія могуць быць зялёнага колеру. Можна я пачну? Давай, Лесік. Зялёны яблык. О, я таксама хацела пра яблык сказаць. А яшчэ прыйдзецца назваць другі варыянт. Зялёная груша. Сябры, і вы, калі ласка, фантазіруйце і давайце нам свае адказы. О, я чую! Ялінка, вясновы лісточак, называюць нашы гледачы. Жабяня. Малайчына, Лесік. Зялёная трава і зялёная сукенка. О, крокодил. Зноў пра сябе. Здаецца, мы дастаткова нафантазіравалі на зялёную тэму. А можна я буду пялёстак выбіраць? Раскруціце мне кветку, калі ласка, як след. Чырвоны, я пачну. Чырвоны яблык, чырвоны памідор, чырвоныя журавіны. Кася, стой! Зараз усё чырвонае назовеш. Працягвай, Лесік. Чырвоны капялюшак у дзяўчынкі з казкі, чырвоны нос у клоуна, чырвоная гоначная машынка Лесіка. Добрыя варыянты. А што ў нашых гледачоў? Яны падказваюць чырвоны перац, што? Чырвоная ружа, чырвонае кляновае лісце. Здорава! Такую гульню можна наладзіць і самай малой, і самай вялікай кампаніяй. Тут няма пераможцаў і тых, хто прайграў. Затое нафантазіраваць
можна чаго заўгодна. Будзем працягваць гульню. Думаю, што зараз самы час паглядзець мультфільм. А ў кветкаводам-фантазёраў будзе час сабраць кампанію і пагуляць трошачкі пазней. Далей. А чаму і не? Зноў з кветкай-семікветкай? Так, толькі зараз я прапаную наладзіць кветкавую віктарыну. Ой, як я люблю розныя кветкі адгадваць. Я столькі назваў ведаю. А хлапчуковых віктарын у вас няма? Мая віктарына спадабаецца і хлопчыкам, і дзяўчынкам. Адразу гавары. Пытанні будуць простымі ці складанымі? Давайте з самага лёгкага пытання пачнем. Знаўцы мультфільмаў, будьце уважлівы. А хто можа адказваць? Мы з Лесікам ці нашы гледачы таксама? Усе. Пачынаю. Якімі кветкамі залюбаваўся паравозік з Рамашкава? Дакладней, з-за якіх кветак цягнічок спыніўся? Адказаць лягчэй лёгкага. Паравозік спыніўся з-за духмяных вясновых кветак. І завуцца яны ландышамі. Но если мы не увидим первых ландышей, мы опоздаем на всю весну. І нашы гледачы таксама правільна адказалі. Лічыце, што я дару вам букетик духмяных ландышаў. Ой, дзякуй. Прабачце, але ж я магу вам падарыць толькі букет з мультфільма ці малюнак. Гэта чаму? Таму што ландышы пастаяць некалькі дзён і завянуць. А на лясной палянцы яны доўгі час могуць нас радаваць. Сябры, а вы гатовыя для майго другога пытання? Заўжды гатовыя! Тады слухайце. Волі якіх кветак было ў казцы «Чараўнік ізумруднага горада»? Трэба ўзгадаць усю казку. Думайце, дзяўчынкі. Падказку даць? Вядома. Гэтыя кветкі былі чырвонага колера. Макі, правільны адказ. Героі казкі трапілі на макавае поле. Да мы тут все заснем. И что с нами будет? Заснем и не проснемся? Стой! Отдохни, отдохни, отдохни. І з гэтым пытаннем справіліся. Ну што, задаваць вам больш складанае? Задавай, толькі няхай нашы гледачы дашлюць нам свае адказы ў лістах. Тады давайте нагадаем наш адрес. Электронны адрес вы бачыце на сваіх экранах. А паштовы я паўтару. 220 807, город Мінск, вуліца Макаёнка 9, праграма «Добраранак». А зараз увага, пытанне для гледачоў. Якога пялёстка не было у чароўнай кветкі з казкі Валянціна Катаева кветка семікветка? І я дам варыянты адказа. Фіялетавага, ружовага, зялёнага. Я паўтару яшчэ раз. Якога пялёстка не было ў чароўнай кветкі з казкі Валянціна Катаева, фіялетавага, ружовага, зялёнага? Нагадаю, што правільны адказ можа быць толькі адзін. А хто адразу не зможа адказаць, не сумуйце. Можаце якраз перачытаць знакамітую казку. Толькі доўга не зацягвайце з адказам, таму што наперадзе нас чакае многа-многа іншых віктарын. І, вядома, невялікіх падарункаў за цікавыя і правільныя адказы. Таму, калі ласка, не забывайцеся ў сваіх лістах пісаць сваё імя і адрес. І невялікі аповед пра сябе і малюнак, вельмі пажаданыя. А зараз давайте глядзець мультфільм. Давайте! А зараз час развітвацца. Гуляйце на свежым паветры, сябруйце і не забывайцеся. З панядзелка па пятніцу мы, як заўсёды, сустракаемся У нашым добраранку!